Команда Витебскага аблвыканкама вярнулася з мінскай лыжні 2018 з перамогай. Рэспубліканскія старты праходзілі на лыжа-ролернай трасе ў сталічным мікрараёне Вяснянка. У склад нашай каманды ўваходзіў старшыня Витебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў, старшыня камітэта па працы, занятасці і сацыяльнай абароне аблвыканкама Александр Хрыстафораў, галоўны спецыяліст сектара турызму, управлення спорту і турызму аблвыканкама Вольга Фёдорова і кіраўнік адміністрацыі Першамайскага района Витебска Мікалай Арлоў. У эстафеце 4 на 2,5 кіламетры нашай камандзе не было роўных сярод прадстаўнікоў аблвыканкама Украіны і мінскага гарвыканкама. Як гэта было, рэпартаж Виктора Праліча. Заточены все только на победу. Иначе зачем говорить? Раздаваць інтэрв'ю перад стартам асаблівага жадання ў нашай каманды не было. Улічваючы мінулагодні трыумф, сёлета яна дзейнічала па прынцыпе «галоўны не ўдзел, а перамога». И побежали, все, время у нас пошло и давайте. Эстафету мінскай лыжні пачынаў Мікалай Арлоў. Для кіраўніка адміністрацыі Першамайскага района Витебска гэтыя старты ўжо 4-е па ліку. Вопыту хапае. Пасля Мікалай Арлоў прызнаецца, перашкоды ствараў мокры снег. Начало – это половина дела. Стартовать среди равных здорово. Ну а когда по ходу дистанции понимаешь, что действительно соперники подготовились не хуже нашего, и поэтому соперничество было действительно достаточно острое, гонка красивой. Эстафету ад Мікалая Арлова пераняў старшыня камітэта па працы, занятасці і сацыяльнай абароне аблвыканкама Александр Хрыстафораў. Напярэдадні яму спаўнілася 60. І мінская лыжня для яго стала не толькі двайным святам, але і нагодай паказаць, што ёсць яшчэ порах у парахаўніцах. Побеждаешь, естественно, просто так это не бывает. К этим мероприятиям надо готовиться. Значит, всегда себя поддерживаешь в хорошей форме. Па выніках двух этапаў наша каманда стала трэцяй, уступаючы Брэсту і Мінску. Аднак нават пры такім раскладзе надзеі на перамогу заставаліся. Асабліва ўразіў і старт адзінай прадстаўніцы жаночага полу Вольгі Фёдоравай. Ёй удалося падцягнуць каманду до другога месца. Мінчане засталіся трэцямі. У нас всегда конкурирует, как ни странно, самая южная область и самая северная. Да? В Бресте тоже очень сильные соперники. Наша команда сработала хорошо. Я старалась не подвести. Даже слезы радости. На заключным 4-м этапе на эстафету выйшаў старшыня аблвыканкама Мікалай Шарснёў. У фінішную схватку ён уступіў з брэсцкім калегам. Гэты факт яшчэ больш надаваў гонцы адрэналіну, прычым не толькі фінішорам, але і балельшчыкам. За асаблівасці рэльефу трасы вынікі гонкі сталі вядомы амаль на фінішнай паласе. Иногда нам погода мешает производству, но в данном случае северному региону везет. Зима прошла рано, дала возможность подготовиться. Грешно проиграть южному региону Брестскому. Мы готовились, тем более, что в прошлом году мы заняли первое место. Задача стояла любой ценой удержать победу. Спецыялісты ацанілі вынік нашай каманды даволі высока для аматарскіх спаборніцтваў. Эстафету 4 па 2,5 кіламетры ўдалося пераадолець за 27 хвілін 46 секунд, не пакінуўшы шансаў брэсцкаму аблвыканкаму і мінскаму гарвыканкаму. Я очень переживала, очень волновалась, на самом деле перенервничала, но была уверена, что они выиграют, потому что была серьезная подготовка. Я знаю, что папа, он серьезно очень относится к спорту, и подготовка была такая очень ответственная. Поздравляю всю Витебскую область, облсполком с победой и желаю так держать дальше. Пасля забегу абласных камітэтаў прайшла эстафета сярод цэнтральных апаратаў сілавых ведомстваў. Тут першае месца заняла дружына міністэрства па надзвычайных сітуацыях. Пасля на старт выйшлі ўсе жадаючыя. Усяго ў лыжні прынялі ўдзел каля 3000 чалавек. Віктор Праліч, Леонид Табола. Навіны, Мінск.